з-за темных пушчаў, з-за высокіх елак, цішком ад крайняга нічыйнага гумна. У нядзелю можа ў панядзелак пад вокны прыйдзе і пастукае вясна. Бог з вышак змёў апошні снег навокал, сінеюць з даляглядамі палі. Дзень 3 мая далёка за аблокамі нябожчыкі сумуюць па зямлі. Чаго здаецца у іхняй працы непавіннасцяў? Там цэлы свет няходжаны, нязбіты, каналы Марса, спадарожнікі Юпітера і пыльныя наскрозь метэарыты. Не каб спяваць адвечна Богу хвалу, ці на аблоках седзячы пярэстых туды-сюды пасоўвацца памалу па брукаваных вуліцах нябесных. Але ўсё ж так цягне паглядзець іх, ці пад паветкай не асунуліся дровы, ці сын не п'е, ці ёсць вада ў калодзежы, ці зранку ацялілася карова. І столькі справаў недаробленых, але не руш, не маеш права сам. І вісіць на калку зусім ржавая, в свяронку некляпаная коса. Так хорша за вёскаю студзенькі сінеюць даляглядамі палі. Мацейкі, селівончыкі, бяленнікі, дзень 3 мая сумуюць па зямлі. Дзень 3 мая сумуюць па